І пакуль палякі робяць усё, каб мы маглі працаваць і зарабляць, нашы лідары вырашылі, што зарабляць трэба не працай, а зменай кантынента. Ну і нездарма Сярожа Ціхановскі наогул вядомы бізнесмен, у блогерства і у палітыку раптоўна прыйшоў з бізнесменства. І на гэтым тыдні мы канчаткова ўпэўніліся, што калі СМІ, так званыя СМІ, крытыкуюць тых ці іншых блогераў, яны выконваюць нейкія задачы. Блогеры хлусяць, робяць фейкі, а пры гэтым самі СМІ себя пазіцыянуюць, нібыта яны заўсёды за народ, заўсёды за праўду. І скажу вам, што я, як блогер, вельмі шмат часу трачу на пошук інфармацыі, правяраю, то бок гляджу розныя інфармацыйныя рэсурсы розных блогераў, ютубы, тэлеграмы. І я даўно пераканаўся, што і ведаю, што менавіта у тых крыніц, якія СМІ нашых дэмсілаў інфаабслуга называе дрэннымі, канспіралагічнымі, маргінальнымі, у іх зачастую наадварот самая праўдзівая інфармацыя у адрозненні ад афіцыяльных СМІ. Памятаеце гэтую летнюю хвалю атрымання ягоных прав? І вось гэтую прыгожую жанчыну Дар'ю з Амерыкі заклеймілі КДБшніцай праз гэта, таму што яна распавяла непрыемную гісторыю, як палітык Сяргей Ціхановскі, каб ускоріць, пахутчыць здачу на водительское посведчанне, купіў там чаргу нейкага лацінаса Хуана Гарсія, ось, і ўліп у гэтую непрыемную гісторыю. Памятаеце? Я думаю, што памятаеце. А памятаеце, як блогер Вірус, ну, там іншыя блогеры, зрабілі слівы з сустрэчы Ціхановскага з беларускімі амерыканцамі падчас ягоных паездак у Амерыку. І былі яшчэ іншыя слівы, былі там яшчэ і праз замак у Літве. І недавно совсем Сергей Тихановский посещал замок Натальи Кореговой, организации «Допомога». На этом встрече он общался с несколькими людьми, которым утверждал, что в скором времени собирается ехать жить в США. Что борьба закончилась? Я думаю, што барацьба скончылася. Праект Ціхановскі хутка будзе закрывацца. І не ведаю, ці дзяліцца з вамі сваімі думкамі ці не. Но мне падаецца, што з Ціхановскімі такім чынам разлічыліся за тое, што яны зрабілі з Беларусью і з намі. Дык вось, была падобнага кшталту інфармацыя у офісных СМІ. Ну, як жа так, яны ж у нас незалежныя, яны ж у нас даюць заўсёды аб'ектыўную інфармацыю з таго боку, зноў жа піўныя аналітыкі, зеркала. Вось. І пытанне ў мяне да Гарбацевічай, да Федзей, Сашай, там, да Пушкінай. Што скажаце зараз? Ну вось, пацвердзілася, дзеці Ціхановскіх у Злучаных Штатах Амерыкі. Што гэта неправда? Дзе медыя раскрылі гэтую тэму? Чаму гэта робяць зноў жа нейкія расійскія там рэсурсы накшталт Соты? Чаму вы гэта не друкуеце? Мы даведаліся гэта не ад официальных СМИ, а от спадара Курейшика. Учится Сергей в Майами,
забрал туда детей, дети пошли в школу. Очень, ну, уже как бы налаживается такая. У него американская жизнь, не зря получались эти майамские права. И хотя он зачем-то опровергал свой переезд, он по факту произошел. И не знаю, переедет ли туда Светлана, потому что, ну, кто-то как-то с детьми надо там, я не знаю. Но вот этот переезд уже случился. Нагадаю вам, што наша Ніва заўсёды актыўна працуе супраць Сергея Ціхановскага. Памятаеце, як больна яны яго б'юць. І ввогуле тут такая цікавая карціна, да, што ім трэба адначасова падымаць Святлану Георгіевну, прыўзняць павышэй. Вось, а мужа опустить, такие складаная задача, да? Вот, але факт застаецца фактом. Дети Тихановских у Злучаных Штатах Америки, а белорусы, ну, прабачьте, сябры, а белорусы у задницы, и я у тым ліку. Ну, то вы не думайте, что я там смеюсь там с когости. Мы все, да, мы все у задницы. Вось, як казаў Кондратенко, вірус, так яно і ёсць. США, Флорыда, пра гэта также казаў яшчэ і з метро амерыканец, казаў, што там яны купяць или ўжо купілі жытло. Вось. Ну, а усім тым, хто крычыць: «Ой, гэтага не можа быць», і абараняе офіс, усім тым вялікі прывет. Плавно пераходзім да тэмы, да, дзе Ціхановская сказала, што вось сярожка мой вучыць мову, а дзеці там находзяцца з пункту гледжання бяспекі. Сябры, а вось цяпер давайте паглядзім на гэтае пытанне вачыма палітвязняў, многія з якіх месяцамі, да почти годамі сядзяць у Польшы, Літве і ў іншых краінах з незразумелымі статусамі, у іх няма дакументаў. Гэтае пытанне ж падымалі яшчэ летам, калі сярожка адразу прыляцеў такі: дайце яму 200 000 для удару, вось, і пагнаў ганяць у Польшу, потым у Амерыку, вось, а астатнія палітвязні такія сядзяць і думаюць: а што такое? У нас няма ніякіх дакументаў, а сярожак тут як метэарыт летае, 100 дзён, што я там нараблю пра 100 дзён, памятаеце, як я на свабодзе. Яшчэ тут, дарэчы, хацеў бы маленькі экскурс у бок узгадаць спадара Латушку, які сказаў, што ён вырашыў пытанне з гэтымі партыямі, которых Лукашенко выкінуў з краіны. Типа, людзі, якія выехалі, выкінулі з краіны, могуць паехаць у Польшу, калі захочуць. Типа, ён усё вырашыў, усё працуе, но мы ж знаем, как гэта робіць спадар Латушка. Мы эту тэму ввогуле абмяркуем крыху пазней, але паводле маіх звестак ёсць людзі, которых выкінулі з Літвы, яны хацелі ў Польшу, а ім сказалі: пасядзіце ў Літве, тут аформіцеся, а потым паедзеся. А потом этым людзям далі шо? Літовскі ВНЖ, і высветлілася Дублін, і ўсё. Прывязаны спадары да Літвы. Вось. А што Літва? Вы ў курсе, што з апошняй партыі са 120 чалавек у Літву прыехала 10-15? Знаеце чаму? Ну, сябры, я вось супраць Літвы нічога не маю, да? Но чалавек такая істота, што шукае дзе, як рыба, дзе глубже, дзе лепей жыць. Літва абмяжоўвае беларусаў новымі законамі. Калі Літве трэба паказаць нейкія лічбы ці даныя, частка беларусаў ўсё ж такі даязджае да них. Вось, і яны такім чынам праз Дублін прывязваюць іх да сябе. Але яны адразу сумленна не кажуць: так, мы вас усіх прымусім вучыць літоўскую мову і нікуды не адпусцім. Але вяртаемся з этого экскурса да Ціхановскага тэмы. Ён у США, і як такое можа быць? У палітвязні выйшлі, у іх на руках ні дакументаў, нічога, ўсё незразумела, Ціхановскі калісіць па свеце. Добра? Мы даже можам апусціць той момант, што ён публічная асоба, да? Ну ўсё ж такі
як гэта, Че Гевара беларускай рэвалюцыі. Окей, пакінем яго задушкамі, але пытанне, а дзеці Ціхановскіх, па якіх дакументах яны там? Калі яны там часова, то якім чынам? Зараз жа ідзе навучальны год. Значыць, і пра хатку ў Амерыцы, якую ён збіраецца купіць, гэта ўсё цалкам можа быць праўдай. А некаторыя людзі думаюць зараз, ну раз ён так разышоўся, дык можа, ну вось глядзіце, вось ён выйшаў з турмы і безліч пералётаў у яго Еўрапарламент, Амерыка, летае, так можа і людзі думаюць, слухайце, можа те 900 тысячаў, што знайшлі за канапай у яго, можа яны сапраўды яго? Ну а што? Калі яны хлусяць па дробязям такім, то што ім стоіць хлусіць па-крупнаму? Я не лічу чужыя грошы, не. Ну, я ж разумею, што калі чалавек толькі вызваліўся з турмы, такія недастачы, да, ягоная жонка, валанцёрка, працуе на карысць цэлага беларускага народа, да, і нібыта ніякіх грошай там не брала. Адкуль тады грошы на ўсе гэтыя пералёты? Ну, уявіце себе, да, он такой выйшаў з турмы, в Амерыке ён себе арендуе жытло, там здае на правы, у яго там, нейкая охрана, этот шныр этот у яго в этих секретарах. Ну, курсы моўныя ён там сябе бярэ. Я ж не наезжаю, я просто цікаўлюся. Можа быць, былыя палітвязні, якія выйшлі з ягонай партыі, якія выйшлі пазней, можа яны заяўкі не туды пісалі на дапамогу. Можа, у фондзе Ціхановская страна для жизни ёсць такая праграма пераезд у Злучаныя Штаты Амерыкі з суправаджэннем, з заплатай жытла і курсаў моўных, якой можа скарыстацца не толькі Ціхановскі, а іншыя палітвязні. Ну, мы ж будуем новую Беларусь, краіну для жыцця, справядлівую краіну, дзе ўсе роўныя. І гэта было бы вельмі круто, калі б не толькі Ціхановскі мог палетець у Злучаныя Штаты Амерыкі і кайфаваць там на поўную катушку. А не ждаць, як мы тут, пагоду. Вось. І згадзіцеся, гэта ж нармальнае пытанне, сябры. Нармальнае пытанне. Трэба прама і адкрыта яго абмяркоўваць, каб іншыя палітвязні не адчувалі сябе там пакрыўджанымі там нейкімі людзьмі там другазнага гатунку. А так што атрымоўваецца? Вы там типа беларусікі, лашарыкі, рабіце себе там дакументікі польскія, літоўскія, ну а мы, паны, эліта, для нас міграцыйных законаў ввогуле не існуе. Ну так атрымоўваецца, не?